Усё распачалося 2 кастрычніка 2016 года, калі наша звязовая Ганна адкрыла нам вялікі, цудоўны сусвет скаўтынгу. Хоць мы яшчэ гэтага не ведалі і зусім нічога не разумелі, але ўжо тады распачаўся наш неверагодны шлях, скаўцкі шлях. Кап'ё кап'явых – тое месца, дзе заўсёды народжваюцца ідэі, будуюцца вялікія планы і ствараецца нешта надзвычайнае. Хутка адбыўся наш першы асеннік. Там мы ўжо пачалі знаёміцца са скаўцкім жыццём і па-сапраўднаму захапляцца ім. Дзень братарскай думкі – гэта не проста дзень, калі мы гулялі і паказвалі сцэнкі. Гэта той самы дзень, калі мы ўпершыню сустрэліся і пазнаёміліся з шэфамі. І ў гэты дзень яны сталі нашым прыкладам сапраўдных скаўтаў і надыхаюць нас да сённяшняга дня. Першы вясеннік. Нашы першыя сур'ёзныя крокі на скаўцкім шляху. Наш першы стол, першая гульня, і вось ён, той самы момант. Мы атрымалі форму. Распаўсюджванне бэтлеемскага агню з'яўляецца неадложнай часткай скаўцкага года. Перад кожным святам Божага нараджэння скаўты з усяго міра прыносяць агонь амаль у кожную святыню. І мы таксама штогод далучаемся да гэтай акцыі і прыносім агонь у кожны куток Беларусі. — 24 сакавіка наша звязовая Ганна склала пастанову правадніцы. Дэвізам цырымоніі Ганна абрала словы «адважна крочыць наперад», сімвалам – стары указальнік, які паказвае ўверх. Падчас цырымоніі Ганна сказала «фіет» служэнню Богу, касцёлу, радзіме і ўсім сваім блізкім. Летнік – галоўная падзея скаўцкага года. Амаль 2 неверагодных тыдні ў лесе. Гэта немагчыма прапусціць. І вось як яны праходзілі.
Падчас выездаў скауткі развіваюцца, атрымліваюць новыя ступені і таксама сустракаюць новых скаутак. Гэтая вялікая сям'я ўсё расце і расце. А зараз да нас пачалі далучацца яшчэ і дзяўчынкі з божых каровак. Рух божых каровак распачала Марына Гарашевіч. Менавіта яна збірала маленькіх дзяўчат, рабіла першыя зборкі, а потым з'явіліся і дапаможныя. Пасля яе шэфам стала Алёна Юршо, а цяпер кола вядзе Ангеліна Гуд са сваімі дапаможнымі Наталіяй Тарасевіч і Веранікай Яніковіч. Божыя кароўкі ніколі не стаяць на адным месцы. Яны штодзённа развіваюцца, разам вывучаюць навакольны свет, пазнаюць Бога ў прыродзе, гуляюць, моляцца і адпачываюць. І вось надышоў гэты дзень. Сёння дзякуем добраму Богу за нараджэнне нашай дружыны, якая з'яўляецца вынікам працы 3 гадоў шэфаў, звязовай і нашых душпастыраў. Кожны з іх уклаў у гэтую справу сваё сэрца, любоў, вольны час і таленты. Асаблівая падзяка нашым скаўцкім святарам ксяндзу Алегу і ксяндзу Владзіміру, якія суправаджаюць нас у скаўцкім жыцці. На кожным нашым выездзе яны разам з намі. Таксама віншуем ужо нашу дружыновую Тацяну Мазун. Дзякуем табе, Ойча, стварыцель неба і зямлі, за тое, кім мы ёсць сягоння.